Як заўжды зранку мы збіраемся дружнай кампаніяй, каб накіравацца ў чарговую экспедыцыю. Сёння трымаем рух у бок старажытнага Полацка, дзе па пэўных звестках знаходзіцца цэнтр Еўропы. Там мы будзем шукаць штосьці, што сталася непадуладным часу. Далучайцеся і наперад у мінулае. Весна красная веселая, кругом трава зеленая, ой, веселая, ой, зеленая, веселила земля воду, и меня молоду, ой, земля воду, и меня молоду, а где горы долиночки, там девочки барабашки, ой, горяючи, ой, сяваючи, ой, весну красну прославляю. Вось і даехалі, вёска з назовам Струні, якой больш за 500 гадоў. Будзем знаёміцца з яе міфічным і гістарычным мінулым і разам далучымся да тутэйшых валачобнікаў. Велика не деть, нечего надеть, Христос воскрес, Сын Божий. Однако жарка и тая жарка, Христос воскрес, Сын Божий. Летит воробей, я все 100 рублей, Христос воскрес, Сын Божий. Христос воскрес, Сын Божий. Христос воскрес, Сын Божий. Гей, масціце кладку, завіце ў хатку, ветрык веюць, ножкі млеюць. Калі ласка, дарагія госцікі, зайдзіце ў хату. Ой, Чобнікі валачыліся, валачыліся, абмачыліся. Всё, значит, все хорошо. Давай только сделаем так, чтобы ты пела немножко поспокойнее Да. и побольше лиговала слова. Описательными такими. Як вы зразумелі, сёння збіраемся з тае нагоды, што варта ўзгадаць, як мы ездзілі на Полаччыну, разам паспяваць валачобныя песні, а для аднае з іх стварыць новае вакальна-музычнае аблічча. А зоймуцца гэтай справай наш аранжыроўшчык Сяргей Сухамлін і спявачка Людміла Ісупова. Найперш крыху пра яе. Людміла Ісупова — спявачка, музыкант, кампазітар, выкладчык. Працавала ў шматлікіх калектывах, такіх як «Верасы», біг-бэнд «Сучаснік» пад кіраўніцтвам Анатоля Крола, была адзінай жанчынай-салісткай ансамбля «Песняры» на чале з Уладзімірам Мулявіным. Непераўзыдзена выканала ўсе тры жаночыя ролі ў рок-оперы ВІА «Песняры» «Песня пра долю». Ой, жонка, нешта ў хаце гарача. А что ж ты хотел? Я 3 дня у печи палила, смажила. А ты чего ляжешь? Скоро волочобники прыйдут. Стаю, не ворошися. Лучше подскажи, нешта тебе помочь. Ай, устал! Христос воскресе! Воистину воскрес! Христос воскресе! Воистину воскрес! Христос воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Внучки наши Откуда пришли! вы так рано? А мы с мамкой на всю ночь ходили, травы свинтили. Вось и вам мамка свинцовая передала. Ой, дякуйте, внучицы мои! Распранайтесь! Бабулька, а чему это у вас так смачно пахнет? Свята ж сёння у нас. Але спачатку патрэбна вам памыць ручкі свае і твар вось у гэтай вадзіцы, дзе ляжыць свянцоная яйка. Падыходзьце ко мне, калі ласка. І ты, стары, давай таксама. Мыйце ручкі, твар іх мыйце, мыйце, каб не касаліся вас хваробы. Вось так, вось так. Ну вось, а цяпер можна і за стол. І табе здаровенька, дзядуля. За стол садитесь. За стол сюда. Каштуйте, каштуйте. Каштуйцеся. Яйки взяли сразу. Берите по яйку. Дядуля, а давай с тобой погуляем у спрытнага паляўнічага. Давайте погуляем. Да, тры яйкі возьмем. Вось. Дапамагай мне, дзядуля. И взять деревянную лыжку А я вочкі завяжу, и унучачцы. целиться прямо у яйку. Паглядзела, дзе яйкі ляжаць? Паглядзела. А вось зараз вочкі табе завязваем. Ну, спрабуй. Раз, два. Усе яйкі. Унучачкі мае, а давайце з вамі загадаем. Калі зараз першая зойдзе к нам жанчынка, значит, у нашай кароўкі будзе цялушачка. А калі зойдзе мужчына, будзе бычок. Хрыстос васкрэс! Воістину воскрес! Цётка Ганна, валачобнікі ідуць. Цялушачка будзе, цялушачка. Валачобнікі валачыліся, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Валачыліся, абмачыліся, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. А дзяцей ішлі, кладачку клалі, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Кладачку клалі, маскі масілі, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Вёска Струння згадваецца ў полацкай рэвізіі 1552 года, аднак заснаваная была, безумоўна, значна раней. Сведчаннем таму скарб прыблізна з пяці дзесяткаў срэбных дырхемаў, выбітых манетнымі дварамі Самарканду і Аш-Шашу ў 899-973 годах, адшуканы ў Струнні ў 1888 годзе. Уладальнік маёнтка Філіпчанка перадаў манеты ў імператарскую археалагічную камісію. Тая адабрала з іх 10 найбольш каштоўных для Эрмітажа, астатнія вярнула уладальніку. А мы пойдем у богатый дом, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Добры дзень таму, хто ў гэтым даму, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. А дзе спіш, ляжыш, добры хазяін, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. А не спіш, ляжыш, ты гуляй са мной, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Коль хочаш дарыць, у хату зові, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. У хату заві, прынясі дары, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Гэй, масціце кладку, завіце ў хатку. Ветрык веюць, ножкі млеюць. Добры дзень таму, хто ў гэтым даму. Ці не супраць, гаспадары, каб мы да вас завіталі, пажаданні свае перадалі? Не супраць, заходзьце, калі ласка. Сонейка наели, а мы еще не ели. Просим вас выйти на ганачак и вынести нам подарочек. А калі не хочаце дарыць, то пойдзем з намі сабак дразніць, людзей смяшыць, ды гразь мясіць. Я маленькі жачок, паўзу як рачок, скачу як жабка, дай яечка, бабка. Не дасі кока, вылезе вока, не дасі яечка, уцячэ авечка. Гаспадары, вы ж ведаеце, мы валачобнікі, людзі добрыя, незвычайныя, пажаданыя. Ходзім не часта, просім нямнога, толькі ў гадочак адзін разочак. Ай, заходзьце, даражэнькія, заходзьце да нас. Дзякую. Крыху тэорыі. Валачобніцтва — даўнішні беларускі звычай, які быў прымеркаваны да Вялікадня. Ствараўся адмысловы гурт, яго ўдзельнікаў называлі яшчэ валачоннікі, лалоўнікі, ралёшнікі, апошнія ад слова раля, што пацверджала земляробчы накірунак свята. Мы вернемся ў Струнне пасля таго, як паназіраем за работай Сяргея Сухамліна ды Людмілы Ісупавай. Давай пусть у нас будет текст поделим на три части. Он достаточно большой, здесь много материала, поэтому первым куплетом споем вот те строчки, которые у тебя там выделены. Так, подожди, ты имеешь в виду куплет или ты имеешь в виду припев? Первый куплет. По-прежнему прошу тебя побольше лиговать. И ты достаточно сильно поешь, но в первом куплете это не нужно. Дзякуй, як добра праспявалі. Падходзьце да столу. Пані гаспадыня, песня спета. Як вясёлае лета будь. Будь шчаслівай, багатай, як восень. Дзякуй за пажаданне. А ты, гаспадыня, усё дагадайся. Патэльню ў печ, па яйкі ў клець, а нам сала кавалак прынясі. А принеси нам еще колбас шестом, да свинью с хвостом. Ай, няма мне нічога дома даваць, скора сама пайду жабраваць. Інвентар 1614 года апісвае струнскую сядзібу як маёмасць князёў Радзівілаў. Але ў дакументах 1618 года прыпісваюцца навакольныя землі біскупу полацкаму Язафату Кунцевічу. І ад гэтага часу Струня належала уніяцкім біскупам. Паступова вёска робіцца спярша летняй, а пасля іх пастаяннай рэзідэнцыяй. Архібіскупы на беразе Дзвіны збудавалі вялікі трохпавярховы цагляны будынак. У сярэдзіне 19 стагоддзя будынак былой рэзідэнцыі перарабляецца ў турму, а крыху пазней побач ствараецца лагер полацкага кадэцкага корпусу, які існаваў да 1914 года. У лютым полацкім аддзяленнем таварыства Чырвонага Крыжа тут быў адкрыты струнскі дзіцячы прытулак. У 1919 годзе ў ім даглядалася 27 дзетак ад 1 до 13 гадоў. Вялікадні дзень, нечага дзень, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. А на жарка, і тая жарка, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Адзін насавок і той караток, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Ляціць галубок, нясе насавок, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Ляціць сінічка, нясе званічку, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Ляціць вяртачка, нясе хустачку, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Ляціць верабей, нясе 100 рублей, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Хрыстос васкрэс, Сын Божы. А ты, гаспадынька журавінка, адары нас, не мары нас тут. Дай нам піюнам па яечку, а начынальнікам па два. Механошу, пірог ды галёшу. І ў торбачку гарачэйшага чаго. А ў музыкі цяжкая доля. Што дадуць, бяры і тое. Трэба адорваць валачобнікаў. Дзякуй, дзякуй вам усім. І вам дзякуй, вялікія гаспадары. Натуральна, што галоўным дзеяннем абраду з'яўляецца абыход сялянскіх надворкаў. Валачобнікі спяваюць адпаведныя песні, велічаюць гаспадара, зычаць ягонай сям'і кожнаму паасобку шчасця, плёну, здабытку, добрага ўраджаю і іншых дабротаў. Цяпер давайте зазірнем у студыю гуказапісу, каб пацікавіцца супольнымі справамі Сяргея Сухамліна і Людмілы Ісупавай. Припев. Припев, естественно, мы немножко выделяем по динамике погромче. Да, я поняла. И помощнее. Пробуем припев. Дзень добры таму, хто в гэтым даму. Ці ты спіш, ляжаш, добры хазяін? Людочка, А? Пожалуйста, тоже побольше. Еще, да? Добрый день тому, кто в этом даму. Еще разок припев попробуем. Пожалуйста, помни, что здесь нужно попадать в сильную долю на определенные слоги. Мы с тобой разбирали, на какие слоги должно попадать. Гаспадар, дай яйка, калі ласка, унучачкам і гасцям нашым. Внучечки мои дорогие. Крапчэйшае бярыце. І вам крапчэйшае. Ну, спрабуйце. Трымайце крепко. О, Внучечка молодец. Ну, у кого разбіліся? Ніхто. О, а цяпер вы біцеся, у каго мацнейшая яйка. О, які прыгожа жалабо гаспадар зрабіў, полюбуйцеся. Хто хоча з лесам пагуляць з маімі унучкамі? Ну чаго не пагуляць, я пагуляю. І яшчэ хто адзін? Ну я хочу тоже. Добра, вось вам па яйку. Давайте. Внучечка. І унучачкам яйка. валачобнікі, людзі добрыя, што завіталі да нас. Дзякуйце, што пагулялі з унучкамі, павесялілі і мяне, і ўнучак, і майго старога. І вам. Здорово бывайте, добра наживайте. А мы на следующий год придем к вам. Чакайце нас у госці. Будзем чакаць, абавязкова. Мы заўсёды рады, прыходзьце да нас. Дзяўчаты, гляньце, колькі ў нас страў усякіх. І бутэлька. Барашечек черненький, черненький, барашечек черненький, черненький. По столику котится, котится, по столику котится, котится. Нам гарэлкі хочется, хочется, нам гарэлкі хочется, хочется. Барашечка мыть будем, барашечка мыть будем. Гарэлачку пить будем, гарэлачку пить будем. Барашечка вымыли, вымыли, барашечка вымыли, вымыли. Гарэлачку выпили, выпили, гарэлачку выпили, выпили. Ну што, пойдзем да наступнай хаце? Музыка грае, і вы з намі пойдзеце. Валачобнікі валачыліся, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. 24 чэрвеня 1774 года ў Струнні праходзіў кангрэс вышэйшага уніяцкага духавенства. На ім з галоўных пытанняў быў разгляд праекта стварэння ў Полацку епархіяльнай семінарыі. Апісанне саду, гароду і кветніка ў струнскім маёнтку, зробленае ў 1779 годзе, засведчыла наяўнасць тут дзівоснага сонечнага гадзінніка з кветак. Не глядзіце на мяне, што я худаватая, мужык сала не дае, я не вінаватая. Гарманіст, гарманіст, пакладзі мяне пад ніз, а я знізу пагляджу, ці красиво я ляжу. Ці красиво. І не глядзіце на мяне, што крывыя ножкі, гэта мілы мне купіў такія басаножкі. Ой, Генка, ты мой, сивые волосы, от кого ты ляжешь, укропи Валачобнікі валачыліся, Хрыстос васкрэс, Сын Божы. Валачыліся, абмачыліся, Хрыстос воскрес, Сын Божы. Малыши шли, ладочки клали, Христос воскрес, Сын Божий. Кладочки клали, мозги воснели, Христос воскрес, Сын Божий. Пойдем, идем у богатый дом, Христос воскрес, Сын Божий. Богатый тому, кто в этом тому, Христос воскрес, Сын Божий. А ты здесь ляжишь, добрый хозяин, Христос воскрес, Сын Божий. Ой, хочешь дарить, у хату зови, Христос воскрес, Сын Божий. У хату зови, приноси дары, Христос воскрес, Сын Божий. Гостеньки, проходите в дом. Дзякуй, дзякуй. Асобна зазначу, што ў валачобнікі раней хадзілі пераважна мужчыны ды хлопцы, дзяўчаты зрэдку. Выбіралі найперш пачынальніка, галоўнага запявалу і аратара. Абавязкова мусіў быць і музыка. Адметныя абавязкі надаваліся механошы, які збіраў валачобныя яйкі, сыр, каўбасы, якімі аддзячвалі за добрыя зычанні гасцінныя гаспадары. Ну а астатняя, так бы мовіць, масоўка называлася падхватнікамі. Яны мусілі спяваць хорам за пачынальнікам пасля кожнага радка валачобнай песні. Што ж дзеецца зараз у студыі гуказапісу? Давайте паглядзім. Все, с припевом мы разобрались. Хорошо, поехали дальше. Второй, у нас он не двойной, да? Второй куплет у нас получается одинарный, а вот третий двойной. Тогда лучше вместо второго припева споем сейчас третий куплет, который у нас двойной. Жонка не люби, жонка не люби, и не целуй, что поцелуй, ты назад верни. Лёчка, спасибо, очень мощно, у нас здесь все зашкаливает. Ну, я и так уже немножко отошла. Все, спасибо. По-моему, все замечательно. Спасибо, все получилось. Ну вось з валачобнікамі мы з вами плённа павалачыліся. А тым часам адна з абрадавых песень набыла новае гучанне. Як яна будзе выглядаць у выкананні Людмілы Ісупавай, зараз і ацэнім. Я ж запрашаю вас праз тыдзень на Вялікдзень у вёску Цвеціна Міёрскага раёна. Абавязкова завітвайце. Валачобнікі валачыліся. Валачобнікі валачыліся, валачыліся, абмачыліся. Яны ішлі, ішлі, кладачкі клалі, кладачкі клалі, масткі масцілі, масткі масцілі, пераходзілі у багаты дом. Яны ішлі, ішлі. Дзень добры каму, хто ў гэтым даму, ці ты спіш, ляжаш, добры хазяін, з деткамі дробнымі, з маладой жаной, калі спіш, ляжаш, ну ды бог з табой, з табой. А не спіш, ляжаш, ты гукай са мной, а калі не спіш, паглядзі ў акно. А што там на двары дзеецца, уся праява праявілася, уся праява праявілася, сама царкаўка станавілася. Дзень добры таму, хто ў гэтым даму, ці ты спіш, ляжаш, добры хазяін, з деткамі дробнымі, з маладой жаной, калі спіш, ляжаш, ну ды бог з табой. Калі хочаш дарыць, у хату заві, ды нясі дары. Пачынальнічку 40 яечак, а падхватнічкам па дзясятачку.